Христос народився! Славім Його! Святло Христа! Дякуємо Пану Богу! Єсус народився! Славім Його! Дорогі сябри, вітаємо вас на нашій віртуальній ападковій зустрічі «Екіп Нотр-Дам». Так, сапраўды сустрэча ў гэтым годзе такая незвычайная, але вельмі рады, што рашыліся на гэты шлях. І вельмі хочам падзякаваць усім, хто гэту ідэю падтрымаў. І дзякуючы каму сёння гэта апладковае спатканне адбываецца. На мою памяць гэта, напэўна, самае вялікае тэрытарыяльнае спатканне, якое было на нашай гісторыі. Таму што яно ахінае не нейкі горад альбо касцёл, але тэрыторыю пол Беларусі. Бачу сем'і вун Адлагойску, нават Ганцевіч. Ганцевіч, вітаю вас! Як далёка вы! Не чуваць іх нават. Макс, чаму не чуваць? Ты прыслухайся! Няўжо не чуеш, як там Алёна Паскробка наша спявае? Поважаныя сябры, ад нашай сям'і віншуем вам з Раством Христовым. Жадаем сапраўднай радасці і аптымізму. Не баяцца жыццёвых цяжкасцяў. Дазвольце праўдзіму святому і святлу увайсці ў вашае жыццё. А таксама жадаю спакою у вашым сэрцы і ў вашых сем'ях. Благословленных, радасных, добрых і спакойных святаў Божага нараджэння і шчаслівага Новага года ад Пана. Са святам нараджэння Божага. Браво! Браво і дякуємо Алені
за гэты цудоўны спеў з такім асаблівым настроем. І таксама дзякуем усім, хто знайшоў час на той, каб даслаць нам гэтыя фотаздымкі з тым святочным настроем, які ёсць у вашых дамах, у вашых парафіях. Шчыра за гэта дзякуем. Так, і ведаеш, мне здаецца, я ведаю чалавека, які больш за ўсіх нас, тут прысутных, любіць гэтую песню. Гэта ганаровы госць нашага спаткання і добры сябар нашага руху, ксёндз біскуп на пенсіі Уладзіслаў Блін. І попросім яго цяпер выйсці і падзяліцца з намі святочным настроем. Ксёндз біскуп, запрашаем да мікрафону. Мае сябры, Бог нараджаецца. Радуемся разом з анёламі. Нясём гэтую праўду тым, хто яшчэ Бога не ведае, сумніваецца, ці забыўся пра яго. Няхай у нашых сэрцах заўсёды будзе месца для Езуса, які прыйшоў на свет, каб нас збавіць. Няхай нашы сэрцы напоўняцца прабачэннем, любоўю і дабрынёй. Няхай будуць гэтыя святы для нас радаснымі і шчаслівымі. З малітвай ваш брат Уладзіслаў. Дзякуем гэтаму цудоўнаму дзіцячаму хору. Малайцы, малайцы. З парафіі святых Яна Евангеліста і Максіміяна Марія Кольба за такі цудоўны святочны спеў, за гэтую цудоўную калядку. Это асаблівая такая парафія, з яе паходзіць вельмі шмат талентаў. Маленькіх і вялікіх. І сярод вялікіх талентаў эта парафія падаравала нашаму руху адказную пару за паўночны сектар Беларусь, Геннадия и Алену Манчинских. И теперь переказываем им слово. Дорогие друзья, мы сегодня поздравляем вас всех с Рождеством. Мы желаем вам крепкого-крепкого здоровья, счастья, радости. Радости во всем, радости всегда, радости от всего. Мать Тереза говорила: радуйтесь, улыбайтесь. Улыбайтесь друг другу, улыбайтесь мужу, улыбайтесь жене, улыбайтесь детям, улыбайтесь всем, неважно, кому вы улыбаетесь. Через эту улыбку мы становимся ближе к людям. Радуйтесь, дорогие друзья, пусть эта радость наполняет ваши сердца, ваши семьи, ваш дом. Делитесь этой радостью с родными и близкими, и пусть эта радость возвращается к вам в двойном и в тройном размере. Радуйтесь! С Рождеством!
Господь Бог, миру Он принес спасение, избавление от тревог. Твой земля Христу хваление, Он твой Царь, Господь и Бог, миру Он принес спасение, избавление от тревог. Всех пророков предсказания точно исполняются, ангелы поют хваление, Христа имя славится. Ой, земля Христу хваление, Он твой Царь, Господь и Бог, миру Он принес спасение, избавление от тревог. Ой, земля Христу хваление, Он твой Царь, Господь и Бог, миру Он принес спасение, избавление от тревог. Отдадим же Иисусу жизнь, терпение и любовь, жизнь научимся по духу, Бог дает нам Дух Христов. Ой, земля Христу хваление, Он твой Царь, Господь и Бог, миру Он принес спасение, избавление от тревог. Ой, земля Христу хваление, Он твой Царь, Господь и Бог, миру Он принес спасение, избавление от тревог, избавление от тревог, избавление от тревог. С Рождеством! Над Мінском стямнела, і першая зорка взышла, зусім молодая, і світить не вмела. Пакуль ти шукала, пакуль ти мяне не знайшла, над Мінском стямнела. Звоны зазвенели, Христос усміхнувся з небес, колядная зорка то гасла, то зягала. Ти рады питала, што гэтакі выпаў нам лёс, які выпаў лёс, не казала. На коляды, снегопады, не проехать, не пройти. Подымайся, ты ляці, як сняжинка, так сняжинка, як сняжинка да сняжинки, як ялинка да ялинки у моей обдымки, у моей обдымки. Паважаныя сябры, у гэтай светлае свята Божага нараджэння хачу ад усяго сэрца павіншаваць вас, вашых родных і блізкіх. Няхай гэты час будзе асаблівым момантам сустрэчы з Богам. Няхай Божае Слова з новай моцай прагучыць у вашым сэрцы і дазволіць пазнаць сэнс Божай прысутнасці. Няхай Божае дзіця, якое прыходзіць у гэты свет, напаўняе вашае сэрца святлом, адорвае сілай, атуляе сваёй апекай і благаслаўляе на шляху да святасці. Радаснага і благаслаўлёнага свята Божага нараджэння. Нягледзячы на пандэмію, усіх вас моцна абдымаю. Христос нарадзіўся, славім Яго. Браво! Браво, ksiądz Олег! Ну,
таким таленавітым пробашчам не дзіва, што ў парафіі столькі талентаў. Дякуем Сензу Олегу за такі арыгінальны спеў, за такую арыгінальную калядку. І гэта добрая нагода на тое, каб успомніць апладковае спатканне 5 гадоў таму. Якое таксама было вельмі арыгінальным. А што там было, я ўжо не памятаю, ўжо старасць не радасць. А дзе яно было? У Новай мышы. О, я са спаткання новай мышы толькі памятаю толькі адно. Гэта танец на лаціну. Ну так танцуем усе. Посмотрите, какие вы красивые! И платочки, и в другую сторону. Сейчас хлопчиками. Мы сейчас гитара. Учимся все играть на гитаре. Ничего, работа. Ну еще раз посмотричку. Аккуратно. Хвастаемся, какие мы красивые. Ну что, дорогие друзья, после этого танца вы все будете самыми счастливыми, самыми здоровыми, самыми удачливыми. Еще раз, праздником, с Рождеством Христовым и с Новым годом! Фух, ох, натанчыліся. Не кажы. Нават няма сілаў нешта казаць. Без лишних слов пераказваем слова адказнай пары за паўднёвы сектор Беларусі Наталья и Сергей Бобка. Запрашаем до микрофона. Христос радзіўся. Бог аб'явіўся. Шаноўныя сябры, віншуем вас са святам Божага нараджэння. Для нас нараджэнне Хрыста Збаўцы – гэта вялікі дар ад Бога. Гэта заўсёды надзея, мір і любоў. Нараджэнне Хрыста адбылося ў сям'і, дзе Марыя без сумненняў словамі «Няхай мне станецца паводле твайго слова» адклікнулася на заклік Божы. А святы Юзеф хоць многага не разумеў, але паверыў і пайшоў за голасам Бога. Мы жадаем, каб нашыя сем'і, па прыкладу Марыі і Юзефа, без усялякіх умоў даверыліся Пану Богу. І ў сваім жыцці слухалі і разумелі і выконвалі Божыя заклікі. Каб Езус Христос ізноў і зноў нараджаўся і жыў у нашых сэрцах. Христос народился, свет увеселился. Дорогие супруги and
В этом году празднуем Рождество и встречаем Новый год в исключительной ситуации. Но бо и болезни, ковид, и ситуация в стране. Но именно в этой же трудной ситуации я хочу приветствовать всех вас словами из пророка Софония, які ми читали 21 снежня. Радуйтесь, дочка Сиона, триумфуй, Израиль. Веселися и радуйся от усього серця, дочка Єрусалима. Одмянив Пан присуд над тобою, прогняв ворога твоего. Пан, король Израиля, посеред тебе. Уже больше не убачишь зла. У той день скажут Иерусалиму: не бойся, и Сиону, нехай же не слабнуть руки твои. Пан Бог твой серед тебе, могутный, и Он збавить. Буде вельми радоваться тебе, узрушany у любови своей. Буде cieszyться тобою у веселости, як у святочный день. Радостных свят, веселитесь, бо Господь с нами, бо Он любит нас, бо Он наш Отец. И пусть исполни все наши молитвы согласно с Его волей. Дякуємо ксяндзу Яну Соломону, духовному дорадчику екіпи паўднёвага сектора екіп Нотр-Дам, за гэтыя глыбокія словы, якія ён да нас кіраваў. І ведаеце, ксяндз Ян Соломон – гэта святар, духовны дорадчык, з якім сустракаемся кожны дзень. Кожны дзень маем магчымасць з ім размаўляць, атрымаць благаслаўленне яго святарскае. А чаму так? Аб гэтым распавядзе нам сям'я Сайко, Алена і Мікалай. Пераказваем ім слова. Хвала Христу, всім прывітанне. Гавораць і паказваюць Ганцевічы. Мы, Нікалай і Елена Сайко, таксама хочам далучыцца да нашага святкавання і павіншаваць усіх са святам Божага нараджэння. Няхай нанованароджаны Езус несе ваша хату супакой, а святло Бэтлеемскай зоркі несе ваше сэрца святло. Ведаеце, здаецца, мы як на нейкім Еўравідзенні. Па чарзе падключаемся, віншуем, а можа зараз і балы будзем выстаўляць нашым канкурсантам. Але не. Гэтыя адзнакі мы будзем настаўляць сабе. Ці сталі мы лепшымі в гэтым годзе? Ці зрабілі мы шаг да Езуса на пуці да святасці? Да, гэта быў не вельмі звычайны год для ўсіх нас. І в нашых сем'ях, в наших суполках есть добрая традиция сустракаться разом на семейной молитве про скайп, на ружанцовой молитве. Кожны дзень у 21:00 сустракаемся на супольную ружанцовую молитву за нашу краіну, а таксама за тых, хто зараз патрабуе гэтай малітоўнай падтрымкі. І таксама яшчэ адным прыгожым сведчаннем, марыйным сведчаннем з намі хоча падзяліцца сям'я Варвашевіч. Запрашаем их у эфир. Хваленый Иисус Христос. Дорогие суженствы экип Нотр-Дам, шановные духовные дорадчики, дякуем Пану Богу за гэту магчымасць, якая выпала нашай сям'і, павіншаваць усіх вас з надыходзячым святам Божага нараджэння. А яшчэ хочам падзяліцца з вами пачуццямі, якія перапаўняюць маё сэрца пасля таго, як я прачытала кнігу «Маё сердце победит», якой аўтарам з'яўляецца візіянерка з Меджугор'я Мір'яна Солда. Ведаеце, калі я прыехала з Меджугор'я, я гаварыла ўсім: шукайце прычыны, каб паехаць туды, а не каб не ехаць. Цяпер, пасля таго, як я прачытала кнігу, хачу сказаць: шукайце прычыны, каб больш часу прысвячаць Пану Богу. Часцей хадзіць на святую імшу, часцей прыступаць да сакраменту пакаяння, больш пасціць, больш чытаць Божае Слово, больш маліцца. Маліцца на святым ружанцы. На свяцейшая Панна Марыя гаворыць: ружанец
гэта тая зброя, якая страляе толькі тады, калі ёй карыстаюцца. Віншуем вас з надыходзячым святам Божага нараджэння. Жадаем вам моцнай непахіснай веры, радасці, спакоя. Няхай вашыя сэрцы палымнеюць Божай любоўю, а сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі трыумфуе. З Божым нараджэннем! Ну, калі ўжо казаць пра адпачынак, то хочам пераказаць слова цудоўнай сям'і Салаткевіча, Вольгі, Мікіце, таксама Кацярыне і Андрэю і маленькай Надзейкі. Бо гэта сям'я такіх сапраўдных Кінаманаў. Так, бо ведаеце, у іх заўсёды можна запытацца, якую добрую кінастужку можам паглядзець. І у іх заўсёды будзе нейкая добрая парада. І сёння яны падрыхтавалі некалькі парад для нас. Запрашаем! Хвала Христу! Сейчас время каникул, рождественских праздников, ну и еще время изоляции. И мы придумали подсказать вам, как лучше провести это время. Советуем посмотреть всей семьей и даже вместе с вашими детьми замечательный фильм «Малыш». И еще хороший фильм «Мы купили зоопарк». А когда дети лягут спать, можно посмотреть христианский фильм про святого Джузеппе Маскати «Исцеляющий любовью». А еще я советую детям и взрослым посмотреть очень увлекательный, веселый, смешной, с парочкой трогательными моментами интересный мультик «Камуфляж и шпионаж». Там очень много веселых моментов. Это мой любимый мультик. С Рождеством вас! Вітаем вас, шановныя сябры! Шчыра віншуем са святам Божага нараджэння і дасылаем вам творчае прывітанне. Затиснуты в окны, затиснуты в двери квадратными метрами нашей квартиры, затиснуты в мойки и унитазы, нас душат фиранки, шпалеры и вазы, затиснуты шортами, худи и джинсами, цукерками, жуйками, колой и чипсами, затиснуты нават у мандарынки и танцы ды скоки вакол ялинки, затиснуты ў думкі іншых галоў, маўчым і не маем ні сказаў, ні слоў. Рабы асяроддзя, цеклівае быдла, галовы схілілі. А сэрцу абрыдла, ты чуеш, як Духа Святога паветра всё мрояць зрабіць твою волю адметнай. Нарэшце, каб мог у сабе ты убачыць ад Бога дзіця і збаўцу аддзячыць за тое, што маеш і што іншым даеш, за тое, што марыш і што жывеш. У Божай любові гартуецца воля, такая, што нават ні куля, ні зброя яе не адолець пад покрывам веры. Пусці к сабе Бога, адкрыем у дзверы. А зараз праславім песняй Пана Бога нашага. Досконалость твоя, необсяжный простор, я ценю гэты час, што прожиты с тобою. Ты с бессилия мяне поднимаешь до зор, наполняешь жыццё верой живою. Я прочуваю глыбіню покаяния, до Бога імкнуся, без страху и вагання. Досконалый Бог, кленчу пред тобой, окропи мяне святостью своей, силой одари, дай души тепла. Досконалой любови твоей поравнания нема.
Досконалый Бог, клянчу пред Тобой, окропи меня святостью Своей, силой одари, дай души тепла, досконалой любови Твоей поравнания нема. Я захопляюсь глубиней покаяния, до Бога имкнуся, без страху и вагания. Досконалый Бог, клянчу пред Тобой, окропи меня святостью Своей, силой одари, дай души тепла, досконалой любови Твоей поравнания нема. Досконалой любови Твоей поравнания нема. Хай панує у ваших серцях Дух Святий. До зустрічі. Браво, браво, дякую Юру і Світлани за їх творчий авторський номер, за той пригожий спів. І для нас, правда, заўсёды нейкая такая радасць, калі сустракаем Юрыя, Святлану на розных рэкалекцыях, бо у размовах з імі нейкая такая заўсёды адчуваецца глыбіня. І у гэтым годзе таксама такім глыбокай рэчаю, з якой таксама сустрэлі, стала для нас энцыкліка папы Францішка Фрателі Туті. Усе браты, я нават не вымаўлю гэта ўсё па лаціне, але вельмі рада, што гэту энцыкліку ў гэтым годзе пераклалі ўжо на беларускую мову. І калі думалі, каму пераказаць зараз слова, то згадалі цудоўную сям'ю нашых братоў праваслаўных, Вольгу і Сергея Якімчыкаў, з якімі ў гэтым годзе мы не пазнаёміліся, але адчулі, што наша сяброўства яно ўзмацнілася ў гэтым годзе. І дзякуем за тое, што адгукнуліся і таксама хочуць падзяліцца тым, чым жывуць. Дзякуем. Запрашаем. Прывітанне, сябры. Прыміце шчырае віншаванне з калядамі ад братоў праваслаўных. У гэтым годзе мы шмат вандроўнічалі, таму хочам расказаць о самых цікавых месцах, дзе мы былі. У першую чаргу гэта Жыровіцы. Калі можна, трохи перейду на русскую мову. Очень символично сегодня говорить о обретении иконы Жировицкой Божьей Матери, потому что ее в свое время нашли именно пастухи. И сегодня, когда мы празднуем Рождество, я считаю, очень вот это также символично, еще раз повторилась эта история, когда люди, чистые сердцем, юные мальчики, да, дети нашли икону Божьей Матери. Они на груше увидели сияющий свет и принесли, увидели там маленькую-маленькую икону, принесли ее своему хозяину, помещику Солтысу. Позднее на том месте был воздвигнут храм, очень много перипетий ждало этот храм, он горел. Потом тоже маленькая девочка, дети нашли на горе, Богородица указала им на камне эту маленькую икону. В период богоборчества она была привезена после этих советских лихолетий, икона была привезена в баночке с вареньем. Митрополит, который служил, привез ее в храм вот таким образом, чтобы ее никто не смог найти. Дякую вам, Ольга і Сергей, за гэты цікавы аповед. Мы з Алінай шмат разоў наведвалі Жыровічы, часта туды ездзім. Это вёска недалёка ад Барановіч. Таксама, калі ездзім, часта туды заязджаем. Такая побач вёсачка ёсць, Новая Мыш. Цікава яе ўспомніць якраз у свята Божага нараджэння, таму што там гатуюць вельмі такія смачныя ламанцы. Ламанцы? Так, ламанцы, А что такое ламанцы? Ты что, не ведаешь, что такое ламанцы? Ніколі не смаковала. Слухайте, кто-нибудь есть у нас в зале, кто ведает, что такое ламанцы? О, Лилия Горбунова, можете подойти до нас и рассказать, сколько вам потребно, как подоставаться? 2 хвилинки? Ну, добро. То мы 2 хвилинки покуль потанчим, а Лилия придет до нас до стол и покажет вам, что такое сапраўдныя новомышские ламанцы. Запрашаем.
ваши стройные бутоны, затем добавляю шоколад, груши и лимоны. Салат чудо-лепестки, и в нем красивы все легки. Здесь походки, прически, улыбки, ресницы. В салате моем это все пригодится. Танцуй, не тормози, а если ты еще не с ними, смотри, делай можно все по моей системе, не важно, кто ты. Выше моих способностей. В общем-то, все очень просто. А ну давай пойдем. Так, молодежь, кто сидит? Ну-ка быстро встаем. О, Николай дает шар. А ты, пожалуй, здесь. Из вас получается термоядерная смесь. Делай шаг вправо, делай шаг влево. Хлопок, поворот, мода снова припева. Двигайся, прыгай, тряси волосами. А ну-ка, попробуйте сами. А ну давай подергай головой. А ну давай подергай вот так ногой. А ну давай разверни свой пиджак. А ну подергай вот так. Тебе жалко переходить пальцы. Тебе попроси своим сделай руку. Еще минуту возьми и рисовал. Уже почти как профессионал. Хвала Пану! Ламанцы – это традиционное блюдо на вигилийном столе у каждого католика в Новой Мыши. А история его исходит, скорее всего, от католической традиции деления или ломания оплатками на празднике. Но это не обычные оплатки, это ламанцы. А рецепт их приготовления у каждой семьи свой. Но в нашей семье его готовили всегда следующим образом. То есть это маленький такой рецепт я вам даю. 7 столовых ложек воды, 1 столовая ложка масла подсолнечного или оливкового и 400 грамм муки. Из всего этого замешивается обычное пресное тесто, раскачивается на столе и уже ножом вот так вот делится, для того, чтобы удобно было потом его поломать. Видите, вот, очень легко. И это тесто не печется, не выпекается, не жарится, а оно просто в духовке подсушивается. И получается таким, вы не поверите, такое вот красивое, ароматное такое вот, такие ламанцы, которые можно ломать и использовать в этом блюде. Но в современных семьях, да и в нашей тоже большинство сейчас, мы используем обычные сушки. Вот такие сушки маленькие, они ломаются и тоже очень вкусно. Это уже на быструю еду. Но самое главное здесь еще, посмотрите, это маковая подливка. Маковая подливка. Она готовится тоже необычным образом. Для нее обязательно нужен мак и вот такое терло. Это терло, то есть так, чтобы этот мак был потерт здесь. И сама технология приготовления вот такая. Вот берешь и вот так вот трешь. Почему это и называется терлом. Ну і все тоді. Дякуємо, Лілія, за такой цікавий оповід. І, видите, подмацаваўшыся ламанцамі, добра таксама накіравацца і ў мястэчка, у якім заўсёды адчуваеш сябе закаханай.
цудоўнае мястэчка Нясвіж. Пераказваем слова маладому сужанству, напэўна, самому маладому сужанству ў нашым руху, гэта Ангеліна і Юрый Шарапа. Прывітанне для суполкі Божай Маці экіп Нотр-Дам з Нясвіжу. Для вас наш музычны калядны падарунак. В городе Н белая вьюга снова спешит. Время по кругу, только теперь это не важно, у меня есть ты. Помнишь, метель нас окружила нежной зимой, приворожила, заметая прошлого следы. Падал, падал снег, рисуя розы на окне. Звезда горела в синей мгле для всех влюбленных на земле. Падал, падал снег, рисуя розы на окне. И все сбываются мечты, когда со мною рядом ты. Ангелина. Калі глядзець у той бок, Макс, то ўжо можна там і Пінску бачыць. О, ксёндз Павел, вітаю вас! Малады і таксама закаханы. Слово Пінску. Ксёндз Павел, берите ваши семьи и выходите до нас. Дорогие браты и сестры, суполка Святого Францишка, парафию Небовзятина Святейшей Панны Марии в городе Пинску, высылаю видео со святочным настроем. 5 свечек зазвичай палюю раство. Найперш за святое души хараство, за наши семьи, за добрые идеи, за светлые, чистые, мрои подей. Другая заўсёды для ўсіх напамін пра тых, хто ад нас адышоў на спачын, каб светлым бы рай ім і памяць не тлела, у сэрцах іх блізкіх навекі гарэла. А трэцяе міру жаданаму шлях, няхай асвятляе на ўсіх выбяжах, каб войны і скрухі на нашай зямлі ніколі больш месца сабе не знайшлі. Четвертая свечка посланница тым, кому невыносно болюче в житті. Няхай Бог дарує збавлення і силу, каб витримать болі, терпіння хапило. 5 свечек. Апошнюю я запалю за родную нашу матулю землю, за росквіт яе, за імклівы ўзлёт, каб шчасце спазнаў, дарагі мой народ. Няхай же у светле калядной свечки осветлится и ваш дальнейший шлях. Нехай же будут истинами вечными, светло надеи, радостью в очах. Со святом вас усіх! А ось я бачу, сярод нас ёсць сапраўдная сям'я, якая ў гэтым годзе стала сям ёй, таму што іх стала 7. Віншуем сям'і Мелешкевіч, таму што ў гэтым годзе ў іх нарадзілася 5-я дзіцятка, дачка Веранічка. І запрашаем таксама падзяліцца з намі святочным настроем. Запрашаем! Дорогие сябры, сардэчна віншуем вас з гэтым цудоўным святам, з Божым нараджэннем, з надыходзячым Новым годам. Так, гэты год не быў лёгкім, але гэты год даў нам вельмі многае. Ён паказаў, што мы вельмі слабыя і малыя, і што мы вельмі наша ўся надзея на Пана Бога, што толькі ў ім наша дапамога, і ў ім наша збаўленне. І вось ён сёння прыйшоў, нарадзіўся, гэта маленькая дзіцятка, якое жадаем мы вам, каб увайшло ў кожнае сэрца, у кожную хату, і каб гэтыя вашыя сэрцы прынеслі багаты плён. Шчыра вас усіх віншуем. Жадаю супакою вашим семьям, радости. Жадаем опеки Маці Божией. Нам здоровья. Поздравляем с Рождеством, радость пусть войдет в ваш дом. Бог хранит от всех проблем, бед, чтоб не было совсем. Мир, спокойствие, уют вместе с Рождеством придут. Мы желаем вам добра, благ, счастья и тепла.
А вчора звячора, засвятила зора, засвятила зора, зора засвятила, зора засвятила весь свет, обудила весь свет, обудила. За святом сябры! Ну і урачыста завяршыць нашу сённяшнюю сустрэчу мы запрашаем духоўнага дарадчыка рэгіёну Экіп Нотр-Дам Беларусь ксяндза Андрэя Сіповіча. Запрашаем. Божае нараджэнне – гэта час мінулы, які прадаўжаецца. Езус нарадзіўся, але нараджаецца зноў. У гэтым годзе мы перажываем гэты час Божага нараджэння своеасабліва. Не маем гэтай магчымасці сустрэцца супольна разам, падзяліцца аплаткай нашай супольнасці сужанскага руху Экіп Нотр-Дам, але таксама Бог дае нам гэтую магчымасць, можа быць, сёння паяднацца з дапамогай гэтых сродкаў тэхнічных, як адна сям'я Божых дзяцей. Каб также выказаць гэтую радасць адзін ад другога такім чынам з таго, што Езус ёсць сярод нас, што Ён нарадзіўся, і асаблівым чынам Езус хоча сёння пасяліцца ў кожным вашым сэрцы і падзяліць з вамі кожную радасці Бога. Езус прыходзіць у гэты свет, каб прынесці нам супакой. Прыходзіць як безабароннае дзіцяці, якога мы можам узяць свае рукі у сваё сэрца і такім чынам пазволіць Яму благаслаўляць нашае жыццё і напаўняць яго. У розных сітуацыях, якія мы перажываем, цяжкасці і радасці, хваробу і цярпенне, але адкрываючы гэтую Божую прысутнасць, думаю, мы маем у сэрцы давер да Бога, ускладаем гэтую надзею на Яго. І жадаю ўсім нам, каб гэты час Божага нараджэння яшчэ раз дапамог нам перажыць гэтую Божую прысутнасць. Жадаю взяць Езуса у сваё сэрца, у свае рукі і пазволіць Яму аднавіць нас, нашае сэрца, каб напоўнены Яго дарам маглі дзяліцца гэтым дарам з тымі, хто ёсць побач, з нашымі блізкімі, з якімі збіраемся асаблівым чынам зараз у нашых сем'ях. Каб также гэтай радасцю маглі дзяліцца у часе гэтай сустрэчы. Няхай гэты час ануляе наша сэрца, напаўняе іх радасцю і надзеяй. Езус нарадзіўся сярод нас, каб даць нам жыццё. І таму таксама жадаю ўсім нам, каб Яго нараджэнне вызваляла нас з цемры, з граху. Няхай Езус напаўняе наша жыццё. Няхай гэтая сённяшняя урачыстасць Божага нараджэння чарговы раз дасць нам надзею, што Езус ёсць сярод нас, ёсць з намі. І напрыканцы гэтай нашай сустрэчы няхай вас благаславіць усемагутны Бог, Отец і Сын і Святый Дух. Аминь. Заспявали песню, що і ми п'яєм. Слава
покорой кланялись все,